Калі вы з намі, значыць, імкненне да ведаў — гэта ваша якасць. Прывітанне, паважаныя гледачы. Гэта віктарына «Размаўляем па-беларуску», якой кожны можа паспрабаваць сябе ў ролі лінгвіста. Каманды, што стаяць зараз за гульнявымі стойкамі ў чаканні займальных пытанняў, прайшлі адбор на сайце тэлеканала «Беларусь 3» і прыехалі на запіс. Гэта творчыя людзі арт-кафе на Ірынінскай. Паважаныя капітаны, вам слова. Дмітрый, слухаю. Нам вельмі прыемна прымаць удзел у гэтай віктарыне. Я лічу, што гэта найперш спаборніцтва сяброўскае паміж намі будзе, таму жадаю і тэлегледачам, і нам вялікага настрою. Гэта сапраўды так. Я таксама жадаю вам як перамогі, так і добрага настрою. Гэта галоўнае. Дзякуй. Як жа называецца ваша каманда, Дмітрый? Арт-кафе. Арт-кафе. З вамі сёння Дзіяна і Вячаслаў. Творчыя людзі. Ну што ж, паслухаем капітана другой каманды. Дмітрый таксама, дарэчы, вітаю. Добрый день. Ну, мы упершыню тут. І я так разумею, што мы хоць і будзем з'яўляцца ворагамі ў гульне, но мы і сябры па жыцці. У нас няма ворагаў, Дмітрый, у нас толькі Ну, сапернікі. Сапернікі. Ну, няхай будуць сапернікі. Победим. Пераможам. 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 Так, падтрымку знайшоў. Сёння з вамі Эдуард і Владзімир. Таксама творчыя людзі. Так, таксама. Дмітрый, а як жа называецца ваша каманда? Наша команда называется «Симулякрас» по назве нашего гурта. Ну, гэты адказ цягне яшчэ адно маё пытанне. Што ж гэта такое сімулякрас? А гэта гульня слоў, ну, сімулякр і крос па-англійскі гэта крыж. Ну, вось такое атрымалася, як бандитас, толькі сімулякрас. Зразумела. Ну што ж, і камандзе «Сімулякрас». Бачыце, запомніла з першай спробы, і камандзе арт-кафе я, вядома, жадаю перамогі. Шаноўныя гульцы, каб спрэчныя моманты не завялі нас у моўны тупік, за ходам нашай гульні будзе сачыць назіральнік, мовазнавец, выкладчык беларускай мовы і літаратуры, пісьменнік Святаслаў Крупенька. Прывітанне шаноўным удзельнікам нашай сённяшняй гульні віктарыны. Вітаю і вас, дарагія тэлегледачы. Усіх, каму цікавая наша перадача, хто прагне далучыцца да моўных скарбаў, хто хоча паспрабаваць і свае сілы ў конкурсных заданнях. Гульцам зычу трапных адказаў паасобку і ўсім разам. Перадачы поспеху, удачы. Няхай роднае слова загучыць адмыслова. Дзякуй вялікі, шаноўны Святаслаў. Мы пачынаем і наш першы этап. Прыгадваем. На этапе «Прыгадваем» гульцы шукаюць адказы на слайд пытанні. Прыгадаць прадмет або з'яву, назваць іх па-беларуску — вось першае заданне. 5 секунд на роздум і падказка, схема слова і адна літара ў ёй. Паважаныя удзельнікі, калі вы адкажаце правільна, вы пачуеце вось такі сігнал. Пачуеце і атрымаеце ва ўзнагароду 2 балы. Няправільны адказ будзе гучаць інакш і балаў, на жаль, не прынясе. Каманда, што адкажа правільна першая, атрымае 2 балы. Націскаць на кнопку можна толькі пасля пытання вядучага. Такім чынам, прыгадваем, што гэта? І першым быў Дмітрый, капітан каманды «Сімулякрас». Гэта скарб. Гэта сапраўды скарб. Першыя 2 балы вашы. Вы знали. Увага! Наступны слайд. У гэты раз першым быў капітан каманды «Арт-кафе». Ужо падрыхтаваліся? Не трэба 5 секунд, Нет, Дмітрый? мы заранее. Мы ведаем. Усё ведаюць. Такім чынам, хто адказвае? Кажа Діана. Мы ўпэўнены, што гэта скарпэтка. Скарпэтка. А што скажа каманда «Сімулякрос»? Хто паспрабуе? Ну, давайте паспрабую я. Калі ласка, Дмітрый. Можа, салфетка? Салфетка. Такі варыянт і таксама няправільны. Шаноўныя, гэта сурветка. Па-беларуску сурветка. Увага, руку на кнопку. Наступны слайд. І зноў Дмітрый, капітан каманды арт-кафе. Дмітрый, такім чынам гэта Лекі. І гэта правільны адказ. 2 балы вашы, малайцы. Наступны слайд. Дмітрый Тарасаў націснуў кнопку першым. У нас ёсць адказ, і адказваць будзе Эдуард. Калі ласка. Гэта жарабя. Ваша праўда, малайчына, 2 балы ў каманду «Сімулякрас». А вось у наступным заданні малюнка вы не ўбачыце, але літары будуць перад вамі. Пастаўце іх у належным парадку і назавіце слова. За правільны адказ 2 балы. Возьмеце падказку, заробіце толькі адзін. Каманды адказваюць па чарзе. Першай адказвае каманда арт-кафе. Калі ласка, літары для іх. Вось 5 літар. Складзіце іх у адно беларускае слово. Дмітрый, хто адкажа? Вячеслав. Вячаслаў, мы слухаем вас. Мы думаем, што гэта слова «рэаліі». Рэалі, рэалі. Тут невялікая памылка, не хапае шостай літары і. Вось каб яшчэ адна літара і была, то былі б рэаліі. А так іншае слово. Ужо ёсць варыянт, не? Ёсць. Ёсць, які? Арэлі. Арэлі, так, гэта арэлі. На жаль, балаў гэтае слово ўжо не прынесла, бо пазнавата вы яго сказалі. Слова для каманды «Сімулякрас». Увага на экран, літары для вас. Іх таксама 5. Дмітрый, хто адкажа? Ну, Владимир адкажа. Уладзімир, калі ласка. Мяне даручылі адказаць, но я не уверен. Комін. Гэта правільны адказ. Малайчына! Малайчына! Выдатна, каманды хутка справіліся з першым заданнем і атрымалі свае першыя балы 6 і 2. І гэта толькі пачатак. Ну а зараз мы пераходзім да наступнай гульні. Перакладаем. На другім этапе тэлевіктарыны гульцы будуць перакладаць сказы з рускай мовы на беларускую. Ну а першымі за перамогу паспрачаюцца Диана и Владимир. Сказ для вас. Что вы хотите получить на ужин? Першай была Диана. Падрыхтавалася, Дианочка? Так. Калі ласка, мы слухаем вас. Што вы жадаеце атрымаць на вячэру? Вы маеце рацыю, Диана. Вы маеце рацыю, 2 балы вашы. Уладзімир, як цудоўна ён вас падтрымліваў. Дзякуй вам, Владимир. Наступная капитанская гульня. Два Дмитрия. Здесь очередь продвигается быстро. Зайдем? Першым быў Дмітрый Тарасаў. Менавіта ён зараз 5 секунд думае і рыхтуе адказ. Ну, паспрабую. Калі ласка. Тут чарга хутка імкнецца. Зайдзем. Ёсць некаторыя невялікія недакладнасці. Менавіта гэта і пацвярджае наш эксперт. Дмітрый, паспрабуйце вы, ваш варыянт. Тут чарга рухаецца хутка. Зайдзем. Дзім, і таксама ёсць невялікая недакладнасць. Па-беларуску будзе правільна так. Тут чарга пасоўваецца ці рухаецца хутка. Зойдзем. Зойдзем, вось гэта і была памылка. Дзякуй, Святаслаў Геннадзьевіч. Святаслаў Геннадзьевіч падказвае і дае прапанову. І адной камандзе за імкненне да перамогі, і другой па адным бале даць. Згодны? Згодны. Малайцы. Увага, трэці бой. Эдуард, Вячаслаў, руку на кнопку. Мне обычно не очень хочется завтракать. Першым быў Вячаслаў. Мне обычно не вельмі хочется завтракать. Ну, пра слова пераклаў Вячаслаў, апладысменты яму, малайчына. Ну, а цяпер паспрабуе гэта ж самае зрабіць Эдуард. Ужо з папраўкамі, калі ласка. Мне звычайна не вельмі хочацца снедаць. І гэта правільны адказ. Выключна, Эдуард малайчына, вашы 2 балы. Пакуль падлічваюцца балы, мы скарыстаем гэтую паўзу і паслухаем нашага эксперта, мовазнаўца Святаслава Крупеньку. Шаноўныя гульцы, размінка і першы конкурс праляцелі незаўважана і паспяхова. На жаль, асабліва няма да чаго і прычапіцца. Адказваеце на пытанні, бадзёра перакладаеце сказы. А яны сёння зусім не складаныя. Ужо ўсе, відаць, усё ведаюць і пра сняданак, і пра вячэру. А чэргі даўно ў мінулым. Былі б толькі грошы і апетыт харошы. А чэргі хай хутчэй пасоўваюцца, менавіта пасоўваюцца, бадай што на жыллё. А наша гульня ідзе даволі хутка, і я зычу вам поспеху ў наступных конкурсах. Як заўсёды, шчыра дзякуем вам, шаноўны Святаслаў, за карысную інфармацыю. Падводзім вынік гульні ў пераклад. 9 на 5 на карысць каманды «Сімулякрас». Ну а наперадзе эпізод «Тлумачым». Задача гэтай гульні — растлумачыць сэнс слоў, рэдкаўжывальных і не толькі. З трох варыянтаў, якія прапануюць нашы памочнікі, вы мусіце выбраць правільны. Зробіце гэта, залічыце на рахунак каманды 3 балы. Не атрымаецца, свой варыянт адказу паспрабуе даць сапернік і заробіць на падборы 2 ачкі. Пачынае каманда, у якой пакуль менш балаў. Гэта пакуль каманда «Арт-кафе». Для вас вельмі прыгожае слова «шмалец». Што яно абазначае? Шмалец — гэта сталовы нож. Скрыначка для крэйды. Гусіны тлушч. 5 секунд прайшлі. Дзіма, як бы не хацелася яшчэ трохі паразважаць, часу ўжо не засталося. Дмітрый, хто адказвае? Адкажа Дыяна. Мы прыдумалі, што шмалец — гэта варыянт В, гусіны тлушч. І гэта правільны адказ. Каманда «Сімулякрас», ваша слова «скавыш». Скавыш — гэта збан з вузкім горлам. Моцны пранізлівы ветер. Прыстасаванне для прыгатавання алею. Дмітрый, а 5 секунд ужо прайшлі, і трэба нейкае рашэнне прымаць. І першае рашэнне хто адкажа? Возьму на себе такую Так, калі ласка. отказность. Мяне будут бить, калі не так откажу. Мы мяркуем, што слова «скавыш» — гэта збан з вузкім горлам. Ну, нічога страшнага. Дмітрый Нілаў, слухаю вас. Варыянты у вас ёсць, і хто іх прапануе? Ёсць Адзін. Ёсць варыянт, адкажа Вячеслав. Вячеслав, калі ласка. Мы вот думаем, что гэта моцны пранзлівы ветер. Гэта правільны адказ. Наступнае слово таксама для каманды «Арт-кафе». Гэта прыметнік. Які? Чэзлы. Чэзлы — насычаны вільгаццю, сыры. Хваравіты, слабы. Збянтэжаны, нясмелы. Ёсць адказ. Дмітрый, хто яго прапануе? Ёсць адказ, адкажа Дыяна. Дзеначка, калі ласка, слухаем вас. Мы лічым, што чэзлы — гэта насычаны вільгаццю сыры. Трошкі памыліліся, нічога страшнага, так бывае. У каманды «Сімулякрас» ёсць выдатная магчымасць падхапіць 2 балы. Гэта зробіць Гэта Дмітрый. зробіць Эдуард. Эдуард, слухаем вас. Мы лічым, што чэзлы гэта збянтэжаны, Нясмелы, да? Нясмелы. Вось і не так. А вы Мы памятаеце, я таксама. А вы памятаеце такую беларускую прымаўку? Каб не поле ды не лес, беларус даўно б пачэз. Гэта значыць, саслаб і захварэў бы, каб не поле ды не лес. Чэзлы — хваравіты, слабы. Цяпер вы гэта ведаеце. Наступнае слово, наступны прыметнік для каманды «Сімулякрас». Шэрхлы, які гэта? Шэрхлы — гэта дарэмны, бескарысны. Не зусім прыстойны. Цвёрды, падсохлы. Ну, як на мой погляд, так такое не вельмі складанае слово. Ну, паслухаем, ці Ну, справіліся. адказваць Владимир. Уладзімир, слухаем вас. Мы нават думаем, что шерхлый – это ответ В, твердый, подсохлый. Вы правильно лічыце, правильно думаеце і зарабляеце 3 балы. Малайчына. Наступнае слово ўжо назоўнік для каманды арт-кафе. Чупрына. Чупрына гэта пограб з лёдам для захоўвання прадуктаў. Пасма валасоў, якая спадае на лоб. Балотная травяністая расліна. Ёсць адказ, адкажу я. Калі ласка. Гэта пасма валасоў, якая спадае на лоб. Вы маеце рацыю, малайцы. І апошняе слово гэтага конкурсу, можа, не такое лёгкае, хопіць ужо гуляцца. Слово рата. Рата гэта адна з частак агульнай платы. Добраахвотнае аб'яднанне. Ліпавая дошка, на якой гравіруецца карціна. Ужо падрыхтаваліся, Дмітрый. Так, і ёсць варыянт. Нашы меркаванні супалі. Адказваць буду я. Мы лічым, што рата гэта добраахвотнае аб'яднанне. Меркаванні супалі, гэта добра. Галоўнае, каб у камандзе было адзінства. Апладысменты. Ну а цяпер паслухаем, ці знайшлі адзінства ў абмеркаванні гэтага пытання ўдзельнікі каманды арт-кафе. Дмітрый, слухаю. Ну, мы таксама думалі і лічым, што гэта адна з частак агульнай платы. І гэта правільны адказ. Калі хочаце, я прывяду прыклад. Калі хочаце, я растэрміную гэтыя грошы на 3 раты. Дзякую вам за вашы веды, малайцы. Пакуль рэдактары падлічваюць балы, я скарыстаю магчымасць і нагадаю гледачам, што тыднёва ў газеце «Звязда» побач з праграмай перадач друкуюцца цікавінкі беларускай мовы ад тэлевіктарыны «Размаўляем па-беларуску». Адкрывайце «Звязду», далучайцеся да тэлевіктарыны. На рахунку каманды «Сімулякра» з 12 ачкоў, а каманда «Арт-кафе» выйшла ў лідары, у яе 15 балаў. І мы пераходзім да наступнага этапу. Ужываем. Цяпер мы будзем спрабаваць правільна ўжываць фразеалагізмы. Папярэдне раскрыем іх сэнс, але спачатку даведаемся, якія ўстойлівыя адзінкі выберуць нашы каманды. Першым канверт з фразеалагізмам выбірае капітан каманды, у якой пакуль менш ачкоў. Дмітрый, гэта каманда «Сімулякрас», менавіта вы ўтрох зараз выбераце адзін канверт з 6. Мы берем конверт номер 3. Трэці канверт нам адкрыйце, калі ласка, і ў голас зачытайце, што ў ім. Як з рэшата. Як з рэшата, так? Як з рэшата. Запомніце ваш выраз. Дмітрый Нілаў і каманда «Арт-кафе». Любы, акрамя трэцяга канверт. Мы шосты возьмем. Што ж у шостым канверце даведаемся? Садом і Гамора. Садом і Гамора. Знаёмы выраз? Паслухайце, што вам трэба зрабіць. На абдумванне гэтага задання у каманды «Арт-кафе» і у каманды «Сімулякрас» будзе 30 секунд. Праз гэты час вы мусіце растлумачыць сэнс выразу, гэта першае заданне, мусіце скласці сказ з гэтым выразам, гэта заданне нумар 2. І трэцяе заданне, вам трэба будзе згадаць адпаведнік з рускай мовы або сінонім з беларускай мовы. Гэта значыць выраз, фразеалагізм з такім жа або прыкладна такім жа значэннем. Працуйце. Ну што ж, шаноўныя гледачы, нашы гульцы падрыхтаваліся, усміхаюцца абедзве каманды. Уладзімир пачынае ад каманды «Сімулякрас». Што ж абазначае выраз «як з рэшата»? Ну, мы вырашылі, што гэта абільна, моцна. Ліць, ну, праўда, ліць. Абільна, моцна ліць. 3 балы ўжо вашы. Ну што, Дмітрый, які ж сказ вы падабралі? У нас быў сказ: «На вуліцы дождж, лье як з рэшата». Залічваем вам яшчэ 3 балы і ўрэшце Эдуард са сваім адказам. Мы подобрали выраз «как из ведра». Выдатна. 9 балаў у гэтым конкурсе зарабіла цудоўная каманда «Сімулякрас». Дарэчы, беларусы яшчэ скажуць: «Як з цэбра», «як з луба». Ну а расіяне: «Как из ведра». Сапраўды, давайте слухаць адказы каманды «Арт-кафе». Хто пачынае, Дмітрый? Діяна, пачынае. Діяна, пачынайце. Які выраз у вас быў? Нашай камандзе дастаўся выраз, біблейскі выраз «Садом і Гамора». Што ж ён абазначае? У сённяшні час гэта больш змягчонная форма, якая абазначае неразбярыху. Неразбярыха, сапраўды, сумятня, бязладдзе, поўная неразбярыха. Вы вельмі правільна вызначылі сэнс, вашы 3 балы. Дмітрый, працягвайце. Ну і тут такі лёгкі сказ, тут такі кавардак, Садом і Гамора. Дзякуй, добры сказ. Ну, спадзяюся, што гэта вы не пра нашу гульню і не пра нашу студыю. Дзякуй, яшчэ 3 балы. І ўрэшце Вячаслаў, калі ласка, рускі адпаведнік або беларускі сінонім. Ну, возникает такі синоним, як «тихий ужас». Сапраўды так. І яшчэ 3 балы вашы. Малайчына. Беларусы скажуць: «Сыр-бор, шурум-бурум». Россияне: «Вавилонское столпотворение, тихий ужас и полный кошмар». Дзякуй вам вялікі. Пакуль рэдактары падлічваюць агульны лік, карысная інфармацыя ад Святаслава Крупенькі, нашага эксперта. Шаноўныя гульцы, сёння трапіліся вам зусім розныя, адзін нават біблейскі фразеалагізмы. Яны вельмі цікавыя, вы добра з імі справіліся. Можа, недзе ў свеце Садом і Гамора — гэта значыць поўная неразбярыха, бязладдзе, а ў нас на гульні гармонія і цудоўная атмасфера. А да выразу «як з рэшата» успомніліся вершаваныя радкі ад Кандраты Крапівы. Дарэчы, ягоны твор закранае таксама і біблейскую тэму пра сусветны патоп. Хто ж астаўся, таму згуба, калі ліне дождж, як з луба. 40 дзён так і начэй, нібы з рэшата цячэ. Тут яшчэ вам і сінонім да выразу «як з луба». Зычу вам поспеху ў апошнім конкурсе. Дзякуй вам, Святаслаў. На рахунку каманды 21-24 балы. Ну а мы пераходзім да апошняга этапу. Цытуем. Задача гульцоў у конкурсе «Цытуем» простая: працягнуць фразу і зарабіць лідарскія 3 балы. У паэтычным заданні па магчымасці назваць аўтара. Пачынае каманда, што набрала меншую колькасць балаў. Увага на экран. Каманда «Сімулякрас». Рэчкай чыстаю каханне, далей светлую плыве. Гэта першае спатканне, всё наперадзе яшчэ. Эх, маўчаць, дык маўчаць, і чакаць, дык чакаць, і сябе, ні мяне пашкадуй. Эх, кахаць, дык кахаць, і спяваць, дык спяваць, калі любіш мяне. «Пацалуй». «Пацалуй». Песня «Не чакала, пакахала». Музыка Тарыэла Майсурадзе, словы Аляксандра Лягчылава, ну а выконваў ансамбль народнай музыкі «Бяседа» і салістка Юлія Саўчанка. Ну а цяпер музычнае заданне для каманды «Арт-кафе». Увага на экран. Супакой мяне на небе душы, у сэрцы любоў ты запішы, вывучаю я цябе да драбніц, мару з табой разам сасніць. Горы, рэкі, гаі, лугі. Берагі. Малайцы! 3 балы вашы. Песня «Небасхіл Еўропы», музыка Александра Рыбака, словы Глеба Лабадзенкі, выконваў, Дыяна? Александр. Александр Рыбак, малайчынка. Паэтычнае заданне для каманды «Сімулякрас». Мой мілы таварыш, мой лётчык, вазьмі ты з сабою мяне. Я, ведай, вялікі ўжо хлопчык і ўмею ўжо. У нас ёсць адказ, і адкажа Владимир. Мой мілы таварыш, мой лётчык, вазьмі ты з сабою мяне. Я, ведай, вялікі ўжо хлопчык і ўмею ўжо лётаць во сне. Малайчына! Володя. Верш «Хлопчык і лётчык». Хто яго напісаў, вам трэба адказаць. І вы заробіце яшчэ 3 балы. Верш «Хлопчык і лётчык» напісаў Янка Купала. І гэта правільны адказ. Вы малайцы! Паэтычнае заданне для каманды «Арт-кафе». У чужым нялюдскім землятрусе хіба ж у нечым мелі мы віну? Божа, адвядзі ад Беларусі. Ці ёсць адказ у каманды «Арт-кафе», Дмітрый? Адказ ёсць, апошняе слово гэта вайна. Так, вайну, так. А вось А яшчэ два словы. Два словы згубіліся. А два словы згубіліся. Так, давайте паслухаем. Коль няма адказу, давайте паслухаем каманду «Сімулякрас». А у вас варыянты ёсць, Дмітрый і яго каманда? На жаль, у нас пока таксама Пакуль няма. таксама няма. Ну тады я гучу правільны адказ. У чужым нялюдскім землятрусе хіба ў нечым мелі мы віну? Божа, адвядзі ад Беларусі здраду, вераломства і вайну. Вось ён, правільны адказ. Святаслаў Геннадзьевіч падказвае, што 3 балы можна было зарабіць, аднак за одно слово даём толькі 1 бал. Дзякуй вам, Святаслаў Геннадзьевіч, думаю, удзячна каманда. Верш «Малітва», а вось хто яго напісаў, вам трэба адказаць. Гэта Геннадзь Бураўкін. Геннадзь Бураўкін, сапраўды, гэта правільны адказ. Малайцы! Тэлегульня завяршаецца. Сёння першай стала каманда «Арт-кафе», у іх 31 бал. І толькі на 1 бал меней, толькі на 1 бал меней у каманды «Сімулякрас», цудоўнай каманды. Амаль што нічыя. Малайцы. Хай у вас, паважаныя ўдзельнікі, часцей узнікае жаданне думаць і гаварыць па-беларуску. Ну а каб тыя хвіліны, што мы правялі ў студыі разам, запомніліся вам надоўга, у падарунак кнігі беларускіх аўтараў на роднай мове. Дзякую. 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 На гэтым наш аповед пра важныя, мілыя сэрцу беларусаў словы і выразы не скончаны. Працягнем яго ў наступных выпусках перадач для тых, хто цікавіцца нашым родным. З вамі была Алена Трацэнка. Чакайце сустрэчы і часцей размаўляйце па-беларуску самі і разам з намі.